Наколькі глыбокае твоё каханне, можа, як нашае доўгае возера, ці каласоў прыгожае збіранне. 14-гадовая вучаніца гімназіі нумар 36 горада Гомеля імя Мележа Софія Сібіракова на беларускай мове размаўляе кожны дзень. Дзяўчына актыўна ўдзельнічае ў алімпіядах і ў будучыні плануе звязаць сваё жыццё з выкладаннем беларускай мовы. У мяне каля 7 вершаў на беларускай мове. Увогуле у мяне каля 100 вершаў. Мне вельмі падабаецца беларуская мова, яна вельмі мілагучная. Як казалі самі ЮНЕСКО, яна ідзе мілагучная пасля італьянскай, але я спадзяюся, што для мяне больш мілагучная сама беларуская. Урокі да дня роднай мовы ў беларускіх школах з кожным годам выкарыстоўваюць усё больш інтэрактывам. Напрыклад, вучням прапануюць адгадаць загадкі і працягнуць беларускія вершы. Дарэчы, навучэнцаў 36-й гімназіі такія заданні не выклікаюць складанасцяў. Тут хімію, матэматыку, фізіку ды іншыя прадметы вывучаюць на беларускай мове. На сённяшні дзень мы адзіная ў нашым горадзе гімназія, дзе ёсць беларускамоўныя класы, і бацькі аддаюць дзяцей у беларускамоўны клас, што ўжо много. І такія класы у нас ёсць ужо до 8-га класа ёсць. І дзеці вывучаюць і матэматыку на беларускай мове, хімію і біялогію на беларускай мове. Пагэтаму мы, наверное, ганарымся тым, што гімназія, дзеці ў гімназіі чуюць беларускую мову не толькі на уроках беларускай мовы. Усяго гімназія 45 класаў і больш за 1000 навучэнцаў, якія ведаюць сваю мову і любяць яе. А для самых маленькіх напярэдадні свята невялікі урок правялі старшакласнікі. Разыначкай дня стала караоке, песні на мове, свае, родныя, ды яшчэ і разам з сябрамі. У свеце налічваецца больш за 6000 моваў. Беларуская мова экспертамі прызнана адной з самых мілагучных. І гэта яшчэ адна нагода для гонару і захавання роднага слова як скарбу нацыі. Ганна Кустачова, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».